Саміт еўрапейскай палітычнай супольнасці ў Ерэване працягнецца 2 дні. У ім бяруць удзел больш за 30 еўрапейскіх лідараў, у тым ліку прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон, старшыня еўрапейскай камісіі Урзуля фон дер Ляйен, прэм'ер-міністр Вялікай Брытаніі Кір Стармер, прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі, прэм'ер-міністр Канады Марк Карні і шмат хто яшчэ. Гаспадар саміту прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашыньян. Я тут, каб гаварыць пра Беларусь, пра тое, што беларусы гэта не рэжым, што Беларусь не Расія і што мы частка Еўропы. Я буду ўздымаць пытанні бяспекі і незалежнасці Беларусі, падтрымкі Украіны і неабходнасці захавання еўрапейскага адзінства. Мы павінны не толькі заліваць рэжым, але і падтрымліваць беларускі народ. Асобна я буду гаварыць пра вызваленне палітвязняў. Гэта наш галоўны прыярытэт. Акрамя саміту Святлана Ціханаўская возьме ўдзел у канферэнцыі «Ереванскі дыялог», зарганізаванай армянскім МЗС. Гэта першы візіт беларускай лідаркі ў Арменію. Раней гэта было немагчыма, перадусім з прычынаў бяспекі. У цэлым на самітах еўрапейскай палітычнай супольнасці Ціханаўская прэзентуе Беларусь ужо 5-й раз. Як удзел беларуская палітыка Святлана Ціханаўская ў саміце ў Ерэване ўспрымаюць у самой Арменіі. Пра гэта мы распыталі ў віце-старшыні армянскай партыі ў імя Рэспублікі Рубена Меграбяна. Давайте послухаем яго меркаванне. Это содержит в себе очень большой символизм и для Армении, и для Беларуси, и для армянской нации, и для белорусской нации, которые являются изначально дружественными европейскими нациями. И это очень важно зафиксировать. Независимо от того, что об этом будет думать преступник в Кремле или вот это колхозное отребье в Минске, которое является гауляйтером Беларуси. Регионы. Важные словы эксперта з Армении. Я только нагадаю нашим глядачам, что вельмі моцныя словы. Так само казаў эксперт про то, что это европейская нация. И сапраўды, Армения это вельмі старажытная держава. И это, до речі, першая держава у свете, якая у свой час приняла официальное христианство. И таким чином, можно сказать, нават започаткавала одну з основаў европейской цивилизации. А між тым, про Беларусь у Ерэване апошнім часам чуваць нямала. Літаральна, вось 2 дні тому спикер парламенту заявляў, что Арменія не хоча быць кіраванай так, як Беларусь, у сэнсе не хоча быць, тут практычна цытата спікера армянскага парламенту Алена Сіманяна, што Арменія не хоча быць губерняй. І вось на гэта слово ўжо адрэагаваў прэс-сакратар МЗС у Менску Роман Варанкоў. Ён назваў гэтую заяву спікера парламенту Арменіі, цытата, несяброўскай і звязаў з унутранай палітыкай Арменіі. Таксама Варанкоў апраўдваўся, маўляў, Беларусь з'яўляецца суверэннай дзяржавай, самастойна вызначае сваю знешнюю палітыку ды адносіны з Расіяй і не дазволіць іншым краінам сябе вучыць. Вось так, спадарства. А ўжо зараз з намі на відэасувязі Дзяніс Кучынскі, дыпламатычная дарадца Святланы Ціханаўскай. Спадар Дзяніс, добры вечар. Вітаю. Вітаем вас. Вітаю, добрый вечар. Раскажыце, калі ласка, увогуле пра гэты візіт, у чым ягоная сутнасць, у чым яго, можа, і незвычайнасць? Ну, я думаю, что перадусім незвычайнасць тут з'яўляецца, конечно, і для нас, потому что гэта першы візіт Святланы Ціханаўскай, ейнай дэлегацыі ў Арменію, але і таксама для Арменіі. Гэта найбуйнейшы саміт у гісторыі гэтай краіны, калі сюды прыехалі некалькі тузінаў еўрапейскіх лідараў, рэгіёну таксама, нават прэм'ер-міністр Канады. Вось, таму сапраўды гэта буйная падзея, да якой Арменія рыхтавалася. Гэта бачна, сапраўды ўзровень і арганізацыі, і сустрэчаў, і такога палітычнага пасылу, месаджу, які Арменія зараз несе таксама для краін у рэгіёне, для сваіх суседзяў і для Еўропы таксама. Я думаю, што ён вельмі важны. І тут, безумоўна, прысутнасць дэмакратычнай Беларусі, як на гэтым саміце, які ўжо стаў 5-м самітам еўрапейскай палітычнай супольнасці, які наведала Святлана Ціханаўская, але факт таго, што ён адбываецца ў Арменіі, вось тут у Ереване, я думаю, што гэта сапраўды надае яму такую двайную сапраўды значнасць і вартасць і каштоўнасць. Вось, таму што гэта паказвае тое, што як Арменія вось ідзе шляхам да
Еўропы, да еўрапейскага звязу, также будзе ісці і ідзе дэмакратычная Беларусь. Таму вось гэтая прысутнасць тут нашай абранай прэзідэнткі, яна крайне важная. Мы бачым, што гэта вельмі таксама заўважана і армянскім грамадствам, і армянскім народам. Вось я зараз вельмі рады, што могу далучыцца да Белсата. Зараз Святлана Ціхановская дае інтэрв'ю на армянскім тэлебачанні і радыё. Вось. Таму таксама это добрая магчымасць зноў, як мы кажам, зверыць гадзіннікі з нашымі партнёрамі, з нашымі калегамі, таму што тут адбываецца падчас такіх самітаў і ў Арменіі, і в іншых, гэта сапраўды такі спід-час, хуткія шахматы. Калі ў партыі в шахматах даюць 10 хвілін, то тут таксама 5-10 хвілін сустрэчы адбываюцца вельмі коротка, хутка. Вось як вы бачыце, паказваюць зараз Дональда Туска, які размаўляе з прэзідэнтам Коштам, вось Марк Рюте з Зеленскім і Урсулай фон дер Ляйен. Вось так адбываюцца такія хуткія сустрэчы, на якіх звычайна звяраюцца гадзіннікі па асноўных пытаннях, па пытаннях падтрымкі беларусам і беларускам унутры краіны, за межамі, па пытаннях санкцыйнай палітыкі таксама. Вось. Ну і звычайна дамаўляюцца на такі больш змястоўныя размовы ўжо ў білатэральным фармаце, альбо падчас саміта, альбо часцей ўжо у сталіцах. Дзеніс, вы звяртаеце ўвагу, што ўласна ёсць вось такія магчымасці хуткіх размоваў з рознымі лідарамі розных дзяржаваў, але што можна вырашыць за 10 хвілінаў? Падаецца, ці гэта не ёсць толькі нейкая цырыманіяльная сустрэча ў калідоры? Я б не сказаў так. Мне здаецца, што это быў Уинстон Чорчилль, які сказаў, што калі ёсць нейкая праблема, якую нельга вырашыць за 15 хвілін, то, значыць, кепскія перамоўцы. То бок сапраўды шмат чаго можна вырашыць і за 2 хвіліны, за 3 хвіліны. Вось, але кажу, звычайна гэта, ну, напрыклад, вось пытанне, да, вось Украіна, напрыклад, сёння я не могу раскрываць там дэталі з прычынаў бяспекі, але сёння падчас размовы і з міністрам замежных спраў Украіны, і з камандай прэзідэнта Зеленскага у нас адбыўся пэўны такі вельмі пазітыўны прагрэс менавіта ў пытанні візіта Святланы Ціхановскай ва Украіну. Вось, і як бы і мадальнасці, і дэталі таксама. Таму гэта такія вось рэчы, якія дапамагаюць часам падштурхнуць вось пэўныя моманты. Таму таксама, напрыклад, з прэм'ер-міністрам Канады не было раней сустрэчаў, бок не было вось этого першага кантакта. І вось сёння падчас вось этой кароткай сустрэчы з прэм'ер-міністрам акурат дамовіліся на працяг такой камунікацыі, падтрымкі з боку Канады ўжо ў Атаве, да, то бок на білатэральны візіт у гэтым годзе. Вось, то бок звычайна па-рознаму бывае. Насамрэч бывае так, што так, сапраўды гэта бывае павітацца проста з партнёрам. Ну, напрыклад, з прэзідэнтам Румыніі это была сустрэча павітацца, таму што была добрая размова на мінулым тыдні ў Дубровніку. Ну і цудоўна, канешне, што у нашай абранай прэзідэнткі ёсць магчымасць з прэзідэнтамі размаўляць амаль кожны тыдзень, альбо з прэм'ер-міністрамі. Альбо бывае так, што да, мы звычайна на такіх кароткіх сустрэчах дамаўляемся пра далейшую размову, альбо бывае такое, і гэта нармальна, што нейкія пытанні застраюць, да, вось пасля сустрэчаў, ці все занятыя розныя у кожнага календары. Бывае такое, што такія сустрэчы дапамагаюць прапушыць, да, як бы аднавіць файл, сказаць, што вось тут у нас трэба вось нейкае пытанне, напрыклад, палітвязням падтрымку, да, гуманітарны фонд, альбо там пытанні візаў таксама. Бывае такое, што вось на такіх сустрэчах таксама гэта можна нагадаць, сказаць, што трэба, конечно, хутчэй зрабіць. Дзякуй так за такі дэтальны, бо я дапускаю, што шмат сапраўды з аўдыторыі шмат скептычна глядзяць на такога кшталту візіты Святланы Ціхановскай, ну бо што там можна вырашыць у гэтых кароткіх размовах. Дзякуй, што вось растлумачылі, што там і якім чынам вырашаецца. Па-другое, вы пацвярджаеце такім чынам, што візіт Святланы Ціхановскай все-таки адбудзецца ў Кіеў, так? Так, візіт Святланы Ціхановскай адбудзецца ў Кіеў. Мы зараз абмяркоўваем дэталі, тэрміны, змест, вось, але зноў-такі зусім шмат дэталяў не могу даць зноў з прычыны бяспекі, але сёння падкрэсліваю, што дасягнулі добрага такога прагрэсу у тым ліку і ў гэтым пытанні. Але з міністрам замежных спраў размаўлялі, безумоўна, і пра падтрымку Украіны, пра тое, што робіць рэжым, узмацняючы сваю дапамогу Расіі і эскалюючы з Украінай. І вось тая камунікацыя, якую зрабіў таксама міністр замежных спраў Сібіга пасля гэтай сустрэчы, кажучы пра тое, што беларусы
будуць часткай еўрапейскай супольнасці, еўрапейскай сям'і. Я думаю, што гэта той пасыл, які прэзідэнт Зеленскі даваў і міністр замежных спраў. Я думаю, што гэта таксама адным з галоўных такіх результатаў і таксама тое, што робіць Святлана Ціханаўская, знаходзячыся тут у Арменіі на гэтым саміце. Дзеніс, згадалі вы пра сустрэчу менавіта з міністрам таксама замежных справаў Украіны, пра магчымы візіт у Кіеў. Я сёння бачу таксама пытанне ў сацыяльных сетках, чаму Святлана Ціханаўская змагла прыехаць у Арменію, краіна, якая ўсё яшчэ з'яўляецца сябрам АДКБ, СНД, але так і не прыехала ва ўкраіну. Зноў-такі, мне здаецца, што ў пэўны момант, калі адбылося ў медыа ці дзесьці ў прасторы пра перанос візіта ў краіну, гэта не зусім дакладная інфармацыя. У нас не было пераносу, у нас не было нейкай зафіксаванай дакладнай даты. У нас ідзе абмеркаванне, таму што тут трэба ўзгадніць графікі прэзідэнта Святланы Ціханаўскай, прэзідэнта Зеленскага. Таксама это краіна, якая знаходзіцца ў вайне, што пастаянна мяняе таксама і календары падзеі, то бок это не заўсёды так проста і хутка і лагістычна арганізаваць, і практычна. Вось, таму мне здаецца, та інфармацыя, якая пайшла раней пра перанос, яна недакладная. То бок мы працуем зараз менавіта над мадальнасцю, над дэталямі, над датамі. Вось, і кажу, сёння мы дасягнулі вельмі добра ў гэтым сэнсе прагрэс. Таксама трэба разумець, што ў краіне шмат тузінаў, рэчаў, візітаў, справаў, і вось вельмі важна, што Беларусь, дэмакратычная Беларусь таксама з'яўляецца зараз на павестцы ва ўкраіне.